Сёлета спаўняецца роўна 80 гадоў з трагічнага пачатку Вялікай айчыннай вайны. Мы прадстаўляем вашай увазе аб'ект, без якога ў сучаснай гісторыі Шклоўшчыны цяжка ўявіць памятную дату, звязаную з Вялікай айчыннай вайной. Мемарыяльны комплекс «Памяць» і прылеглая да яго алея герояў сталі традыцыйным месцам правядзення шматлікіх дзяржаўных святаў і раённых мітынгаў. Доўгі час на месцы традыцыйнага правядзення знакавых мерапрыемстваў узвышалася скульптура салдата. Па звестках Шклоўскага раённага гісторыка-краязнаўчага музея тут, у брацкай магіле, захоўваецца прах 147 салдат, якія аддалі жыццё за радзіму, але так і засталіся непераможанымі. У 80-е ды і ў 90-е гады да падножжа памятнага знака ускладаліся кветкі, аднак асноўная маса мерапрыемстваў усё ж праходзіла на комплексе «Стэла», якая размясцілася на левабярэжжы Днепра. У 2000 годзе абеліск на брацкай магіле ў гарадскім скверы стаў цэнтральным аб'ектам мемарыяльнага комплексу «Памяць». Вакол скульптуры салдата было ўстаноўлена 12 мармуровых пліт, на якіх адлітыя імёны ўсіх загінуўшых воінаў, ураджэнцаў Шклоўшчыны. Прычым, работа па ўстанаўленні імёнаў загінуўшых і лёсаў зніклых без вестак працягваецца і цяпер. Таму крыху пазней была ўсталяваная дадатковая пліта з новымі імёнамі. Да 65-годдзя вызвалення Беларусі пліты з назвамі спаленых вёсак. З'явілася сцяна з выявай схематычнага плана абароны горада ў 1941 годзе «Дняпроўскі рубеж» і помнік браняванага гусенічнага танка ІС-3. На алеі герояў Шклоўскага раёна, якая была закладзена ў 1985 годзе, увекавечаны імёны 5 герояў Савецкага Саюза і 9 герояў сацыялістычнай працы. А 17 ліпеня 2005 года пасля рэстаўрацыі была адкрыта абноўленая алея, якую асвятліў мітрапаліт Філарэт. 7 лістапада 2005 года на алеі быў пастаўлены абеліск воінам-інтэрнацыяналістам, нашым землякам, якія загінулі ў Афганістане. У маі 2018 года, да стагоддзя пагранічных войскаў, на алеі герояў у Шклове усталяваны памятны знак воінам-пагранічнікам. Гэта два памежныя слупы з датамі 1918 і 2018. Яны сімвалізуюць гераізм людзей у зялёных берэтах і фуражках. Сотні ветэранаў-пагранічнікаў з усёй краіны прысутнічалі на адкрыцці знака і ўсклалі да яго кветкі. Адкрыты ў горадзе Шклове помнік стане месцам сустрэч ветэранаў пагранічных войскаў, воінаў-інтэрнацыяналістаў, афіцэраў, месцам правядзення патрыятычных мерапрыемстваў, стане сімвалам мужнасці воінаў-пагранічнікаў. Безумоўна, назаўсёды ва ўдзячнай народнай памяці застанецца подзвіг абаронцаў свяшчэнных рубяжоў айчыны, якія праявілі мужнасць і бесстрашнасць у гады Вялікай айчыннай вайны. Цяперашняе пакаленне вартавых беларускай мяжы таксама захоўвае вернасць лепшым ратным традыцыям. У цяперашнім мемарыяльным комплексе «Памяць» сканцэнтраваны сімвалы непахіснай барацьбы і смутку. Бо так ці інакш у застылым граніце захоўваецца памяць, якая аб'яднала ў сабе лёсы прадстаўнікоў большасці, калі не кожнай сям'і нашага раёна. Мемарыяльны комплекс «Памяць» на брацкай магіле воінаў, якія загінулі ў гады Вялікай айчыннай вайны пры абароне і вызваленні раёна, уключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Рэспублікі Беларусь.